Прывітанне, дарагі сябра! Сёння мы адправімся ў вандроўку ў беларускім лесе у пошуках насякомых. Падчас прагулкі па лесе нярэдка можна сустрэць жука-вусача, што няспешна паўзе па дрэве. Напэўна, ты ўжо здагадаўся, чаму гэтых жукоў так назвалі вусачы. Правільна, за іх неверагодна даўгія вусы. У беларускіх лясах водзяцца розныя віды вусачоў. Маленькія і вялікія, з аднатоннай афарбоўкай ці ў плямках ды ўзорах. Калі вельмі пашанцуе, можна сустрэць альпійскага вусача. Водзіцца ён у асноўным у хваістых мясцовасцях, але час ад часу сустракаецца і ў Беларусі. Яго цела афарбавана ў мяккі блакітны колер, упрыгожаны чорнымі плямамі. Яго можна сустрэць на паваленых ці сухіх дрэвах. Глядзі, я, здаецца, бачу яшчэ аднаго унікальнага прадстаўніка свету насякомых – жука-насарога. Калі глядзіш на гэтага жука, адразу становіцца зразумела, чаго яго так назвалі, бо на галаве ў яго сапраўды знаходзіцца рог, быў насарога. У самак на галаве замест рога маленькі бугарок, і яны значна меншыя памерамі за самцоў. Табе спадабалася гэтая вандроўка і знаёмства з жуком-вусачом ды жуком-насарогам? Наперадзе нас чакае новае падарожжа.